Стратегія нашага супраціву. Як мы будзем звяргаць рэжым Лукашэнкі і дабівацца вольнага жыцця, персанальнай індывідуальнай свабоды і дабрабыту. Я вельмі доўга збіраў у кучу усе свае думкі на гэты конт. Што я падумаў, найлепшым чынам будзе прадставіць сваю ідэю, сваю стратэгію як задачу. Вот у нас дано, і вось што нам трэба зрабіць. І як нам прайсці з пункту А у пункт Б. Трэба для гэтага нам што? Сістэмнае мышленне, інтэлект, адукацыя. Бо, як я ўжо казаў раней неаднаразова, супраць нас агромная, моцная сістэма, рэпрэсіўная, сістэма ідэалагічнай гегемоніі, сістэма дзяржаўнага апарату. Для таго, каб яе перамагчы, мы не можам яе ўзяць сілай, бо сілы не роўныя. Гэта асіметрычная барацьба. Адсюль выснова, што перамагчы мы можам толькі інтэлектам. Што нам дано? Дано аўтарытарны, рэпрэсіўны рэжым, які не дае нам свабодна жыць, развівацца, які робіць кучу перашкод для развіцця як асобы, так і грамадства і тармазіць прагрэс. І вялікая колькасць людзей думае, што здабыць перамены гэта азначае здабыць сабе новага прэзідэнта, абраць новага прэзідэнта. То бок у людзей у галовах, што равно перамены равно новы прэзідэнт. Новы прэзідэнт равно перамены. Гэта не так. І ў гэтым адна з самых велічэзных памылак прыхільнікаў Цепкалы, Бабарыкі, Ціхановскага і так далей. Чаму? Чаму так? Колькі год ужо нашаму аўтарытарызму? 26 год. Лукашенко будаваў 26 год сістэму аўтарытарную. І яна пралезла, гэты аўтарытарызм, пралез ва ўсе сферы беларускага грамадства. Улада Лукашэнкі, ягоны рэжым, гэта ўжо далёка не толькі дубінкі і тэлевізор. Гэта цэлы комплекс усяго на свеце. Аўтарытарызм, як я ўжо сказаў, ён пранік ва ўсе сферы, па ўсіх напрамках. Ён змяніў свядомасць людзей. Ён змяніў іхнія каштоўнасці і погляды. Як змяніў, я думаю, тлумачыць не трэба. Гэта і апалітычнасць, гэта і атамізацыя, гэта і нявер'е ва ўласныя сілы, гэта нежаданне ўвогуле мець нешта агульнае з палітыкай, гэта нежаданне думаць, гэта і жаданне зваліць у тых, у каго хоць троху ўключаецца крытычнае мысленне. Гэта ўсё за 26 год зрабіў аўтарытарызм. Ён сфарміраваў сацыяльныя інстытуты. Школа лукашэнкаўская армія, лукашэнкаўская ВНУ і гэтак далей. І ўсё гэта на працягу 26 год, уявіце сабе, як гэта шмат, это ўжо цэлае пакаленне. На працягу 26 год фарміравалася ў гэтым адзіным рэчышчы. Да, і Лукашенко сфарміраваў устойлівую плыню з моладзі таксама, што немалаважна, якая цячэ ўвесь час такі ручаёк, да, крынічка такая перацякае на захад. Усіх, хто мог бы быць пратэстоўцамі, хто мог бы рухаць краіну наперад, хто мог бы інтэлектам сваім паўдзельнічаць у пераменах, яны ўсё валяць, таму што гэта прасцей. Бачыце, ён не дурань, ён не стаў закрываць межы. Вось, але гаворка не аб гэтым. Змянілася структура грамадства і свядомасць людзей. І гэта нельга памяняць адной толькі зменай прэзідэнта. Таму што ўся сістэма пабудавана пад луку, а сістэма мае агромную інерцыю. Разумееце? Ты мяняеш адну фігуру, і нават калі ён там проста будзе рваць рубаху на грудзі, рэформы, то зламаю, это зламаю. Па-першае, яму не дадуць гэта зрабіць. Таму што акрамя Лукашэнка ёсць цэлая россыпь міністраў, а ёсць яшчэ чыноўнікі рангам ніжэй, якія з'яўляюцца бенефіцыярамі гэтай сістэмы, якая ментальна блізка. І ёсць цэлая проста агромная колькасць фактараў, якія будуць рухацца як далей, яны запряжаны па інерцыі, таму што сацыяльныя інстытуты маюць вялікую трываласць і інерцыю. Вось што вельмі важна. Таму, сябры, адной толькі зменай прэзідэнта мы не дасягнем тых перамен, якіх мы хочам. Бо у людзях у галавах, так груба кажучы, савок, у людзей у галавах апалітычнасць, абыякавасць да грамадскага жыцця і вот этот вот правадырызм, па-расійску кажуць, важдзізм, да? Што яны чакаюць нейкага месію, які прыйдзе і ўсё зменіць за іх. Пажадана без іхняга дзела. Лепшы прыклад гэтага месіянізма – гэта сённяшні пікет на Камароўцы. Колькі у Ціхановскага падпісчыкаў? Амаль 200 000. Колькі прыйшло
сёння паставіць подпісы, ну максимум, добра, калі з усімі, хто чарге стаяў, хто сышоў, потым прыйшоў, 1000 максимум. Колькі гэта, ой, гуманітарый, 0,5%, так? Калі не памыліўся, да, 0,5%. Вось, і это при тым, што не ён адзін заклікаў, заклікала таксама народная грамада всімі сваімі медыйнымі магутнасцямі. Ну вось у іх разлік. Я падпісаўся, я напісаў стоп-таракан, і то напісаў стоп-таракан, гэта яшчэ таксама смеласць некаторым трэба. А перамены няхай робіць нехта іншы, але мы да гэтага вернемся троху пазней. Так давайте вызначымся. Мы ратуем Беларусь, мы імкнемся зрабіць сваю краіну свабоднай, ці мы скідаем Лукашэнку. Гэта не адно і тое ж. Першая задача нашмат большая, чым другая. Канешне, Лукашэнку нам скінуць трэба, і мы гэта зробім раней ці пазней. Аднак, ну, прабачце, ён не вечны, разумееце? Раней ці пазней ён сыдзе. А сацыяльныя ўсе гэтыя інстытуты і свядомасць гэта ў галавах людзей, гэта ў іх савок, гэты правадырызм, ён застанецца. І менавіта вось гэтыя абмежаванні яны не дадуць Беларусі стаць свабоднай і прыдбаць нам дабрабыт, палітычныя права, свабода і ўсё астатняе. Спадзяюся, я выразіўся ясна. Вось, і галоўная памылка апазіцыйнай прапаганды ўсёй, што яна заўсёды перамены прыраўнівала ось это вот скіданне Лукашэнкі да дэмакратычнай Беларусі. Всё, няма Лукашэнкі, Беларусь дэмакратычная. Лукашенко ёсць, Беларусь не дэмакратычная. Да нифига, гэта не так. Где гарантыя, што пасля Лукашэнкі не прыйдзе новы аўтарытарны кіраўнік? Яе няма. Сябры, рэальна, я зараз сижу, і ў мяне ёсць такое падспуднае адчуванне, што нас у выпадку, калі зараз просто Лукашенко не сыдзе, калі нас не сажрэ Россия, я спадзяюся, гэтага не адбудзецца. Дарэчы, зараз вельмі спрыяльны момант, потому што Россия занятая сваімі справамі. У мяне рэальна ёсць такое вось інтуітыўная чуйка, што нас чакаюць касметычныя перамены. У нас Лукашенко заменіцца на нейкага іншага Енка, да, ці там Оскага, ці там Ыка нейкага, да, і нічога не зменіцца ў сутнасці. Будуць змены касметычныя. Прыбяруць там нейкіх самых адыёзных чыноўнікаў, перастане прэзідэнт лухту несці пра абосраных кароў, і ўсё. А мапаўцы, тыя, якія лупцавалі вас, нас, мяне, все гэтыя гады, яны як былі пры пасадах, так і застануцца. А чыноўнікі, якія прымушалі ставіць подпісы за Лукашэнкі, яны як былі, так і застануцца. Дзедаўшчына ў арміі застанецца. Закон аб супрадзеянні экстрэмізму застанецца. Закон аб масавых мерапрыемствах застанецца. І все гэта, армія, там такая дэбільная карная псіхіятрыя застанецца. Гвалт у месцах пазбаўлення волі застанецца. Можна пералічваць да вечара, просто это, узгадаць надо, да? Вся гэта трэш, это дерьмо, якое і робіць нас незадаволенымі, яно і застанецца, калі мы толькі зменім аднаго прэзідэнта на іншага. І я гэтага рэальна баюсь, што вось зараз такім вось людзям, якія не крытычныя, яны, Лукашенко, козёл, такой-сякой, ім скажы, давайте мы вам замест Лукашенко іншага, які будзе казаць вам тое, што вам падабаецца, паставім, і яны будуць яму рукаплескаць, і бяруць такого самого папуліста. Але ладно, я адцягнуўся. Як я ўжо сказаў, людзі крычаць стоп-тараканы, але бачна, што мысляць яны рэальна па-стараму, што вось зараз прыйдзе пахан, які нам все зменіць, усё дапаможа, а высілкаў ніякіх мы не будзем рабіць. У людзей няма па-ранейшаму палітычнай культуры, няма культуры палітычных дэбатаў, няма палітычнай адукацыі. І я гэта бачу па людзях, якія пішуць у мяне ў каментарах, всякія хейтарскія каменты. То бок, на папярэднім стрыме я пракрытыкаваў Ціхановскага. Хто быў, я думаю, вы згадзіцеся, я пакрытыкаваў яго крайне карэктна, культурна, з павагай, адзначу ягоныя добрыя бокі. Бакі добрыя адзначу. Аднак сказал, але вось тут я лічу неправільна. І гэтага было дастаткова, каб ягоны электарат, частка ягонага электарата, не буду за ўсіх казаць, пачала мне пісаць, якой я там, прабачце, гандон, якія такі-сякі, карацей, я нічога сам не зрабіў, я там вообще непонятно откуда вылез, а Ціхановскі, ого-го. То бок, разумееце, это аб чым кажа? Адсутнасць палітычнай культуры. І вы уяўляеце, што будзе, што калі не рабіць карэнных зменаў, калі не змяняць сацыяльныя інстытуты, не выкарчоўваць пад корень усё тое, што нарабіў Лука за 26 год, мы
будем жить просто при новом Лукашенке. С таким легким европейским лоском. И при старых социальных институтах, при старом рабстве. І люди радыя падманвацца. Радыя падманвацца вось такім вось бабарыкам, цыпкалам, таму што яны ім абяцаюць мінімум высілкаў і новае жыццё. Краіну для жыцця, да, там ці яшчэ нешта. Што прасцей можа быць? Пастаў подпіс і ўсё, і больш ад цябе ніякіх высілкаў не трэба. Ну, ці там схадзі на плошчу, а што на плошчы будзе, калі нас збярэцца 100 000, то нас не будуць разганяць. Вот это хлусня, я про это писал в Телеграме, коли ласка, зайдите в Телеграм с посылку в описании и прочитайте мой артикул на эту тему. Коли Тихановский сказал в интервью Радио Свободы, что мы из нас видя 100 000, никто нас разгонять не будет. Это бред сивой кобылы. И коли іншие это кажут, я просто хапаюся за голову. С чего вы, блин, узяли, что вас не будут разгонять? Откуль у вас эта упевненность? Это неправда. А мапаўцам без розницы 100 000 разгонять, те 200. Ось. Або этом так само яшчэ пазней скажу. Карацей, як я ўжо сказаў, калі мы все старое пакідаем, а мяняем толькі прэзідэнта, ніякай краіны для жыцця не будзе, ніякіх перамен не будзе. Будзе ўсё тое ж дзярмо. Таму наша мэта, вось я ўжо прасоўся, памятаеце, я сказаў на пачатку пра задачу, вось дано, вось мэта. Таму прамежкавая наша мэта гэта змяніць сацыяльныя інстытуты. Гэта змяніць свядомасць людзей. Гэта пераўтварыць беларускае грамадства. Не адну вінцік в сістэме, хай і галоўны вінцік, да, там наверсе прэзідэнта, а перарабіць усё грамадства, пераразмеркаваць у ім уладу. Як гэта рабіць? Самымі агульнымі словамі, так акрэсліўшы, развіваць самаарганізаваную грамадзянскую супольнасць і адваёўваць свае правы. Развіваць самаарганізаваную грамадзянскую супольнасць і адваёўваць свае правы. Якія нас будуць зараз па пунктах канкрэтна, да? Як гэта можа выглядаць? Якія нас па пунктах будуць пасцерагаць складанасці? Гэта атамізацыя. Што такое атамізацыя ў кантэксце сацыялагічным, грамадскім? Гэта калі кожны чалавек дбае толькі пра сябе, жыве ў сваім маленькім мірку, самадастатковым, не цікавіцца грамадствам, палітыкай, не цікавіцца, у якога мінімум сацыяльных сувязяў з іншымі людзьмі, з суседзямі, з калегамі па працы, з роднымі. І гэтыя сувязі яны вельмі слабыя. Ось. Гэта атамізацыя. І атамізацыя ў беларускім грамадстве, яна крайне высокая. Просто паглядзіце, як жыве любая еўрапейская нацыя. Якія яны больш калектывісты, як они адзін аднаму дапамагаюць. У беларусаў таксама ёсць пэўныя зачаткі, потому что не таму, што гэта адбываецца толькі таму, што у прынцыпу чалавеку уласціва выбудоўваць гарызантальныя сувязі з сабе падобнымі. Гэта ў нас, калі хочаце, у прыродзе ёсць, да? Гэта наш сацыяльны інстынкт гуртавацца. А дзяржава ўвесь час па гэтаму б'е. Яна не хоча, каб мы гуртаваліся, хоча, каб мы кожны быў сам за сабе. Каб не дбаў пра суседзяў, не дбаў пра бліжніх, а толькі думаў, як мне схадзіць на працу, затарыцца ў магазине вот такімі вот пакетамі, прынесці домой паболей, атрымаць зарплату паболей, прасунуцца па кар'ернай лесвіцы і гэтак далей. Вось чаго хоча ад нас дзяржава і капіталістычная сістэма. Гэта называецца атамізацыя. І гэта прамы вораг грамадзянскай супольнасці, прамы вораг самаарганізацыі. Вось супраць гэтай атамізацыі нам трэба змагацца і супрацьпастаўляць свае высілкі высілкам дзяржавы па атамізацыі людзей. Як дзяржава атамізуе людзей, як яна нас раскалывае, прымушае адзін аднаго ненавідзець, я думаю, тлумачыць не трэба. Гэта вы ўсё выдатна ведаеце і бачыце. Далей. Вельмі часта прыходзіцца чуць пра тое, што вось пакуль не закінем луку, жыццё не палепшыцца. Канешне, скінуць луку гэта вельмі важна. Гэта абавязкова для нейкіх там глобальных пераменаў на ўровні грамадства. Аднак, прабачце, сябры, вам наяўнасць Лукашэнкі замінае начальніка на працы, які вас абражае, паслаць на 3 літары. Вам Лукашенко замінае зрабіць страйк на працы. Ці можа вам Лукашенко замінае, ну, гэта зараз звяртаюся да тых, хто кажа, што вось у меня такі фідбэк, ведаеце, на адным з ранейшых стрымаў, да, з рудабескай паказухай. Некаторыя крычалі: ой, ты фігню несеш пра самаарганізацыю, нам галоўнае свергнуць Лукашенка, інакш все, завтра капец, трындзец, все пропало.
Я хочу вось адказваючы умоўна, да, палемізуе так завочна з гэтымі людзьмі. Сябры, вам Лукашенко не замінае займацца палітычнай адукацыяй зараз. Вам Лукашенко не замінае падтрымоўваць блогераў, грамадзянскую супольнасць. Вам Лукашенко не замінае сабрацца з нейкімі сябрамі па працы, па лесвічнай клеткі і пачаць нешта рабіць карыснае для свайго ж уласнага жыцця. Разумееце, прыбраць, там, не ведаю, пад'езд свой, пачаць разам адстойваць свае правы. Глядзіце, колькі у нас было лакальных канфліктаў, там тыя ж там і ў Светлагорску, і ў Берасці. Да ў Берасці, да, там прэсінг пачаўся толькі недавно, калі на іх там они рэальна там выйшлі прямо на палітычны ўзровень. Але яны змагаліся за свае правы. А колькі такіх заводаў пастроена было, а людзі нічога не зрабілі. Вам Лукашенко не замінае гэта рабіць, разумееце? Вам Лукашенко не замінае самаарганізоўвацца на пэўным узроўні. Да, канешне, калі там ужо пойдзе да палітычнага ўзроўню. Разумееце, аб чым я кажу? Што, канешне, Лукашенку скідаць трэба. Аднак і без ягонага скідання, без вось гэтага выхада на плошчу і шапказакідательства дурацкага, да, то, што нас выйдзе 100 000, нас ніхто не разгоніць, ужо можна рабіць вельмі шмат. А нам некаторыя лідары, не буду называць іх імя, зводзяць усё да таго, што палітычная барацьба і ваш палітычны удзел гэта толькі выйсці на плошчу і сказаць там стоп-таракан. Вось нейкі дзень X1 адбыўся, калі ўсе выйшлі, усе нешта зрабілі, і все, пасля гэтага мы зажылі лепей, і можна далей вяртацца да сваіх гэтых, да свайго атамізаванага жыцця. Гэта не так. Так не здабываецца свабода. Свабода, дабрабыт, гэта тое, за што трэба змагацца штодзённа. І я кажу пра тое, што гэтую барацьбу трэба пачынаць ужо зараз. І вельмі ў шмат якіх момантах штодзённых наяўнасць Лукашэнкі нам не замінае гэта рабіць. Чаму нужна ствараць самаарганізаваныя суполкі людзей? Чаму трэба чаму яшчэ яны для нас неабходныя палезныя? Таму што нават калі нам давядзецца адстойваць свае правы на вуліцы, а гэта нам давядзецца, паверце, і не толькі зараз, але і пасля таго, як мы скінем Лукашенка, як кажуць, запомніце гэты твіт. Нам нават для гэтага больш патрэбныя самаарганізаваныя грамадзянскія супольнасці, любыя, нават не палітычныя. Таму што гэта такія групы людзей, дзе ў людзей моцныя сацыяльныя сувязі. Вось уявіце сабе такі прыклад. Група сяброў з аднаго дома гуляе ў футбол на працягу некалькіх год. Аднаго з іх закрылі на суткі. Значыцца, астатнія дапамагаюць ягонай сям'і, пакуль там кармілец сядзіць, напрыклад, дзіцёнку, да? Дзіцёнка там з дзіцячага сада забіраюць, дапамагаюць збіраць яму перадачы, пішуць яму лісты, напішуць паўсюль у садсетках аб тым, што з ім так здарылася. І ўжо гэтыя людзі таксама будуць радыкалізаваныя, яны будуць злыя на ўладу. Іншы прыклад, валанцёрскі рух па этому самому. Вось зараз былі створаныя нейкія сацыяльныя структуры, сацыяльныя такія сукупнасці, да, в валанцёрскім руху, які там супраць ковіда, да, дапамогі медыкам. Уявіце, калі нават зараз по гэтаму руху, напрыклад, кінуць кліч людзям адстойваць свае правы. Гэта ўжо ідзе распаўсюд інфармацыі і эмацыйнага нейкай падтрымкі ўжо па новых сацыяльных каналах. Разумееце, то бок грамадзянскія супольнасці, да, якія нават не палітызаваныя, яны ў момант вялікай палітызацыі, яны амаль заўсёды выстрэльваюць у палітычную сферу. Як, напрыклад, футбольныя фанаты. Ну, да якой ступені не палітычная суполка. Аднак жа, ва ўкраіне сталі тым самым ледзь не авангардам рэвалюцыі. У Турцыі, калі былі пратэсты ў 13-м годзе вакол парка Гезі, таксама футбольныя фанаты ўдзельнічалі. А нашыя спецслужбы не дуракі. Паглядзіце, як они зачысцілі футбольных фанатаў усіх у 14-15 годах. Разграмілі ўсе футбольныя групоўкі. Хаця большасць з іх яны сваю палітызаванасць ніяк не афішыравала. Аднак яны думаюць, суполка маладых хлапцоў, по 40-50 чалавек, якія могуць мала таго, што гуртуюцца, трэніруюцца разам п'юць піва, разам тусуюцца, а заўтра рэвалюцыя, дык яны 50 чалавек выйдуць амапаўцаў біць. Бачыце, спецслужбы разумеюць тое, што не разумее наша апазіцыя. Таму трэба заахвочваць стварэнне самаарганізаваных грамадзянскіх супольнасцей, трэба натхняць людзей самаарганізоўвацца па любым нагодам. І ў них будзе навык самаарганізацыі, які ім прыгадзіцца і на плошчы, і паўсюль, і на страйкі агульнанацыянальным, паўсюль, разумееце? Вось гэтая побытавая штодзённая самаарганізацыя. Далей. Калі вы
Вось неправильно сказал, калі мы не навучымся самаарганізоўвацца, ствараць інстытуты грамадзянскай супольнасці, адстойваць свае правы з дапамогай іх, я вам гарантую, што нават пасля сыхода Лукашэнкі мы будзем жыць кепска. Я вам даю просто такую гарантыю. Калі у нас застанецца такое ж атамізаванае грамадства, якое чакае правадыра, якое чакае таго, што прыйдзе месія і іх выратуе, я вам гарантую, што пасля Лукашенка у нас не будзе ні свабоды, ні дабрабыту, ні па 500, ні чаркі, ні шкваркі. Так, это была прыкладна палова. Што я хацеў сказаць, працягваю і потым чытаю ваш чатик. Далей. Зноў жа вяртаючыся да вось гэтых вось заклікаў Ціхановскага, Статкевіча, што толькі плошча. Яны не кажуць амаль ні пра што, ні пра то, што я зараз казаў, ні пра падрыхтоўку актывістаў. Яны не кажуць: сябры, вучыцеся, як весці сябе пры затрыманні. Вучыцеся, не ведаю, стаяць, шыхтавацца, утрымліваць націск амапу на вуліцах. Яны не кажуць: вучыцеся не здаваць сваіх паплечнікаў, калі іх затрымліваюць. Яны не кажуць: наладзьце сацыяльныя сувязі са сваімі бліжнімі, каб яны маглі вас падтрымаць у выпадку рэпрэсій. І многа іншае. Нет, толькі плошча. Выйдзем і ўсё само неяк вырашыцца. Нет, гэта так не працуе. Як я ўжо сказаў, мы змагаемся з агромнай сістэмай. Гэта вельмі асіметрычная барацьба. Яна мацнейшая за нас. Акрамя таго, улада шмат год, все эти 26 год, рыхтавалася да барацьбы менавіта з вулічнай пагрозай, з аранжавымі рэвалюцыямі. Уся рэпрэсіўная сістэма пад гэта заточаная. Дык ці не глупства гэта біць у тую кропку, дзе ад цябе улада чакае удар. Разумееце? Дзе яна найлепш падрыхтаваная, найлепш абароненая. Ёсць іншыя кропкі, якія можна ударыць, дзе не чакаюць. А як з плошчай сябе паводзіць, уж паверце мне, яны ведаюць. Яны ведаюць тэхнічна, як разагнаць і 20, і 30, і 50 тысяч чалавек. Асабліва такіх, якія не гатовыя да таго, што будуць разганяць. Думаю, што вось мы зараз прыйдзем і амап разбяжыцца ад таго, што на 100 тысяч. Гэтага не будзе, я вам абяцаю. Калі толькі хтосьці не дамовіцца з амапаўскімі камандзірамі, ці там нейкі форс-мажор, да? У нармальнай сітуацыі гэтага не будзе. Таму, яшчэ раз кажу, трэба думаць, як абыграць эту ўладу, а не перець на неё напралом. Папрём напралом з непадрыхтаванымі людзьмі, будзе 2010 год. Поўны разгром, апатыя, дэпрэсія. Пры ўсім пры гэтым, я яшчэ раз падкрэсліваю, я за плошчу, за вулічныя пратэсты. Аднак удзел у іх мусіць быць свядомым. Па-першае, патрэбная крытычная колькасць людзей, которая выходзіла на вуліцу і магла там нешта рабіць. Каб сабраць эту крытычную колькасць, нам якраз і патрэбныя гэтыя самаарганізаваныя супольнасці людзей. Сотні, тысячы іх па ўсёй краіне. Гэта працоўныя калектывы, там, па месцы жыхарства, грамадзянскія ініцыятывы, усё, што на свеце. Абы толькі людзі гуртаваліся, кантачылі адзін з адным, падтрымлівалі адзін аднаго, выходзілі адзін за аднаго. Выйшаў адзін, яго затрымалі, праз суткі іншы выйшаў на плошчу. Разумееце, як гэта працавала ва ўкраіне паўсюль. То бок трэба рэальная падрыхтоўка. А тое, што нам зараз запрягаюць, все, сейчас или никогда, вот мы выйдем и все, и сразу переможем. Не, гэтага не будзе. Патрэбныя людзі, якія гатовыя пакутваць на гэтай плошчы. Да, я об этом прямо кажу. Якія гатовыя сесть на суткі, вось адзін з моих чытачоў, гледачоў сказаў об этом правильно. 300 тысяч чалавек, якія гатовыя сесть на 15 суток і біцца за мапам. Вось хто яны патрэбны. Калі вы думаеце, што вы выйдзеце і вас не будуць біць, не, гэта не так. Вы бачылі, які самнейл паставіў превьюшку, да, на гэты стрим? 2006 год, калі Казулін павёў непадрыхтаваных людзей на Акрэсціна вызваляць тыпу затрыманых. Супраць іх пусцілі СОБР, армейскі спецназ. Разумееце, правачце, спецназ унутраных войскаў. Газавыя гранаты, гумовыя кулі, і просто было жорсткае збіццё. Па чутках нават забілі чалавека, разумееце? Тады яшчэ не было так распаўсюджаны соцсеткі інтэрнэт, ніхто не мог гэта спраўдзіць. Разумееце? Вот что бывает, там был разгром просто трындец, людей просто сбили и перемололи. Я не хочу, каб гэта паўтарылася. Я хочу, каб мы были моцныя, мы перамагалі. Это не трэба трактаваць, што я вас зараз заклікаю: ой, бярыце там зброю на плошчу і выходзіце свергаць уладу. Нет, я да гэтага не заклікаю. Давайте пачнем хаця б з таго, што перастанем аддаваць людзям на людзей пры затрыманні, аддаваць ментам людзей пры затрыманні.
разумееце, што калі менты затрымліваюць, не давайте затрымліваць, давайте хаця б з гэтага пачнем. Я ўжо не говорю там пра нейкія штурмы, там змаганні там за мапамі і так далей, там голымі рукамі, тым больш гэта немагчыма. Давайте пачнем з гэтага, каб мы перабаролі страх перад гэтымі карнікамі. Вось. Людзі мусяць быць падрыхтаваныя, і яны мусяць прыходзіць і разумець, што яны могуць пацярпець. І яны, у іх настрой мусяць быць баявы. Все, мы гатовы цярпець. І нават калі нас затрымаюць, паб'юць, пасадзяць на суткі, дадуць нам крыміналку, барацьба на гэтым не скончылася. У нас будуць яшчэ шансы і будуць яшчэ магчымасці. Не я супраць вось гэтай тэорыі апошняга шанса, як многія зноў жа зараз расказваюць. Про тое, што вось зараз апошні шанс, а потым все, не будзе незалежнай Беларусі, все, з'язджаем, звальваем, я нікуды з'язджаць не збіраюся. Я хочу змагацца до конца. Конечно, ніколі не кажы ніколі, да, рознае можа задарыцца ў жыцці, я не заракаюсь. Але зараз я нікуды не збіраюся з'язджаць. Нават калі ўсе рэвалюцыі, на свеце тут праваляцца, пакуль я жывы, пакуль я на свабодзе, я буду тут і буду змагацца. Таму што моя барацьба гэта не да бліжэйшага выхада на плошчу. Моя барацьба за дэцэнтралізацыю улады, за тое, каб вярнуць людзям кантроль над іхнімі жыццямі. А гэта магчыма толькі пры размеркаванні улады ў грамадстве і пераразмеркаванні ўласнасці. Калі і палітычнае жыццё, калі і уся ўласнасць, усе рэсурсы грамадства будуць знаходзіцца ў руках дэмакратычных інстытутаў самаарганізаваных, праз прамую дэмакратыю. Вось тады будзе моя барацьба завершана, і то не факт. Да? Таму, яшчэ раз кажу, я за плошчу, я нікога не адгаворваю. Аднак, калі вы ідзеце і думаеце, што вось гэта апошні шанс і пасля гэтага ўсё, калі вы ідзеце і вы думаеце, што вас не будуць біць, ну вас просто спасцігне вельмі моцнае расчараванне. Вось што я вам скажу. І за сябе я вам скажу, у меня нет упэўненасці, што я зараз буду паўсюль выходзіць. На все гэта там пратэсты і іншае. Я буду выходзіць толькі, ну ось, мне там многія пытаюцца, а што ты пойдзеш на плошчу, А я не ведаю. Я буду глядзець па сітуацыі, па перспектывам, што гэта за людзі выйдуць, да? Потому што гэта адна справа, што 1000 чалавек сёння выйшла на плошчу, якія на легальны пікет, дзе яны ведаюць, што хутчэй за ўсё іх не будуць затрымліваць. А іншая справа выходзіць, як мы выходзілі 25 сакавіка 17 года. Калі ты толькі ідзеш, і чакаеш, калі цябе разорвуць гэтыя псы, разумееце? Вось. То бок, сумуючы, гэты пункт, удзел у пратэстах мусіць быць свядомы. Вы мусіце усведамляць усю адказнасць за тое, што вы робіце, куды вы ідзеце. Так. Ну, да практычнай часткі. Гэта было такое агульнае, а зараз аб тым, што мы можам рабіць прама зараз. І што мы мусім рабіць прама зараз, незалежна ад таго, выбары зараз, не выбары, Ціхановскі ёсць, Ціхановскага няма. Гэта тая барацьба, якой мы можам і мусім займацца заўсёды. Неважна, які прэзідэнт, я хочу вось змясціць фокус увагі гэтага, да? Неважна, які зараз прэзідэнт, Лукашенка ці нехта іншы. Канкрэтна для перамогі над не толькі гэтым рэжымам, а для перамогі над увогуле ўсёй рэпрэсіўнай, не толькі над Лукашэнкам, а для перамогі ўвогуле над усёй рэпрэсіўнай сістэмай. Першае, гэта барацьба за свабоду слова. Я об этом уже шмат разоў казаў і паўтаруся. Свабода слова – гэта базавы інструмент для дасягнення ўсіх іншых свабодаў. Калі вы паглядзіце на гісторыю працоўнага руха, да, было такое чарцісцкае движение, загугліце, чарцісты, да, працоўныя Великабрытаніі і іншых краін, якія змагаліся за набыццё права голасу. Бо там у Великабрытаніі быў маёмасны цэнз, і працоўныя не маглі галасаваць. Гэта быў працоўны скот, які мог толькі працаваць. Тое ж самае і тут. Нам дзяржава ставіць легально ставить палки у колеса для наших выказванняў. Уводятся списы экстремистских материалов, забороняются видосы, людей сажают на сутки за картинки в интернете, людей штрафуют за картинки, за мемы, за неправильные спасылки, за неправильные видосы. Это вельмі тревожная тенденция, это необходимо спыняць. Уваги ніякай на гэта. Увага толькі на ўсялякую, прабачце, фігню. Ну вот реально, грамадства у той бок не глядзіць. Вы не заўважыце, каб вас падапрут так з усіх бакоў, што вы без штрафа не зможаце рэпост зрабіць ніадкуль. Спачатку банілі анархісцкія сайты, потым забанілі Хартыю, потым Белпартызан.
Разумеется, все до гэтага ідзе. Мусіць быць барацьба за свабоду слова, супраць закона аб супрацьдзеянні экстрэмізму, які гэтую свабоду слова вельмі моцна абмяжоўвае. Гэта самы галоўны зараз легальны інструмент у дзяржавы для таго, каб біць па галаве тых, хто вольна высказваецца, прыраўняць іх да экстрэмістаў і забараніць легальна іхнія законам забараніць іхнія выказванні, іхнія рэсурсы. Вось. Змагацца за свабоду слова трэба, бо гэта базіс для дасягнення ўсіх іншых свабодаў. Свабода сходу, свабода друку, свабода асацыяцый. Для таго, каб іх рэалізаваць, актуалізаваць, патрэбная якраз такі свабода слова. Найперш, она должна быць абсалютнай. За гэта можна і трэба змагацца ўжо зараз, не трэба чакаць ніякіх плошчаў. Другое, як я ўжо сказал, гуртаванне па месцы жыхарства і па месцы працы, пераадоленне атамізацыі. Пазнаёмцеся са сваімі суседзямі, калі вы яшчэ гэтага не зрабілі. Старайцеся гуртаваць свой калектыў на працы, каб у выпадку чаго збірайцеся, абмяркоўвайце нешта. Калі у вас есть кола сяброў, старайцеся яго пашырыць, збірайцеся дома, глядзіце палітычныя відосы, абмяркоўвайце іх. Не ведаю. Удзельнічайце ў тых грамадзянскіх супольнасцях, якія ўжо існуюць. У нас іх проста агромны россып. Найлепшы прыклад гэта вось сённяшні валанцёрскі рух. Знайдзіце валанцёра ў сябе на раёне, згуртуйцеся з ім у двох, у трох, у пяцёх. Потым пачніце рэгулярна збірацца, пачніце рэгулярна нешта рабіць для грамадства з такімі ж каксамі. Гэта ўжо будзе рэальны крок для пераадолення атамізацыі і для дасягнення лепшага будучыня. І з такіх вот ячэек грамадзянскай супольнасці вырастаюць і рэвалюцыі, і лепшае жыццё, і любое змаганне, і любыя перамены да лепшага. Трэці пункт – гэта самаадукацыя. Як я ўжо сказаў падрабязна, у нас няма, на жаль, палітычнай культуры, яна вельмі слабая. Няма палітычных ведаў. Глядзіце адукацыйныя відэа, глядзіце стрымы палітычных блогераў, чытайце палітычныя кнігі. У мяне есть на канале два відэо, называется «Што чытаць рэвалюцыянеру». Плейліст называется «Радыкальная літаратура». Просто зайдзіце туды, возьміце, пачытайце кніжкі з гэтага спісу. Вывучайце гісторыю, паліталогію, сацыялогію. Гэта ўсё крытычна неабходна для таго, каб розныя папулісты і крыкуны вас не маглі ашукаць і на вашым гарбу прыйсці да ўлады. Чацвёртае. Падтрымоўвайце грамадзянскую супольнасць. Гэта таксама ніхто вам не замінае рабіць ужо зараз. Прыходзьце на нейкія сустрэчы, палітычныя дэбаты, стрымы іншыя. Нават на стрымы Ціхановскага прыходзьце. Не адгаворваю нікога. Данатце, падтрымлівайце капейкай блогераў, якія нешта робяць. Прымайце ўдзел у грамадскіх ініцыятывах, якія ўжо існуюць зараз. У нас насамрэч у Беларусі някепская грамадская супольнасць. Прымайце ўдзел, цягніце туды сваіх сяброў, знаёмых, родных. Пятае. Удзельнічайце ў пратэстах вулічных, але рабіце гэта свядома. Заўважце, у маёй стратэгіі гэта толькі адзін пункт з 5. Это пятый апошні пункт. Гэта толькі адзін пункт. Калі іншыя, ось чым я адрозніваюсь, да, то бок, калі нехта не разумее. Іншыя кажуць толькі плошча, больш нічога не трэба. Выйдзем на плошчу, пераможам, Лукашенка не будзе, зажывем класна. А я кажу не. Вось гэты пяты пункт, удзел у пратэстах, гэта толькі адзін са складнікаў, які нам неабходны для таго, каб прыйсці да лепшага жыцця. Канешне, лепей усе 5 момантаў выконваць. Аднак на адным толькі выхадзе на плошчу, я вам абяцаю, вы не даможецеся лепшага жыцця. То бок, свядома і адказна удзельнічаць у вулічных пратэстах. Такім чынам, уся мая стратэгія будуецца на тым, што пратэсты перастаюць быць цэнтральным напрамкам дзейнасці. Бо барацьба за лепшую будучыню, за лепшае жыццё – гэта штодзённы працэс. Сябры, гэта тое, што трэба рабіць увесь час. І калі мы даможемся нават самакіраванага грамадства, анархізма, да якога я імкнуся, да якога я вас таксама заклікаю рухацца, гэта не значыць, што можна будзе лепш яшчэ на канапу, а сацыяльныя інстытуты самакіравання і калектыўнай там маёмасці будуць працаваць самі па сябе. Не, гэта так не будзе працаваць. Мы мусім прымаць удзел у грамадскім жыцці і да Лукашэнкі, і пасля Лукашэнкі, і ўвесь час для таго, каб усё гэта працавала, быць актыўнымі. Да, не абавязкова так кожны дзень рабіць, ну там як я, да, там кожны дзень там пішу тэксты, там здымаю відэа, яшчэ нешта.
Не ўсе гэта могуць, але хаця б трэба разумець, што раз на тыдзень просто вось хто хоча, зрабіце сабе засечку, раз на тыдзень удзельнічаць у грамадскім жыцці, нешта зрабіць, вось для самых просто супер лінівых, альбо заданаціць, альбо пайці на нейкі там сход, альбо сабраць усе дома сяброў, паглядзець нейкі відос палітычны, потым абмеркаваць, кніжку пачытаць услых, прыйсці на бібліятэку «Вольная думка» анархістскую у Мінску, да, калі яна адкрыецца, да, там хутка, можа, уже адкрылася, не ведаю, і з анархістамі патрындзець за анархізм. Вось, пачніце з гэтага. Вось такім чынам 5 пунктаў, якія я прапаную. Гэта змагацца за свабоду слова зараз, гуртавацца, падтрымліваць грамадзянскую супольнасць, тое, што ёсць зараз, самаадукоўвацца і удзельнічаць у пратэстах, але рабіць гэта свядома, усведамляючы ўсё, што вам можа быць, і рабіць гэта не як пацярпелы, прыходзіць туды не ахвярай, прыходзіць табе туды чалавекам, які як мінімум не будзе, які як мінімум будзе імкнуцца адбіць сябе і бліжняга ад затрымання. Вось. Ну і высновы з усёй гэтай апошняй часткі. Сумуючы ўсё. Скінуць Лукашэнку і прынесці ў Беларусь перамены гэта не адно і тое ж. Паверхневыя перамены нам не патрэбныя. Яны не палепшаць нашае жыццё. Патрэбныя радыкальныя перамены, поўная перабудова сацыяльных інстытутаў. І трэцяе, трэба, каб народ пачаў усведамляць сябе суб'ектам улады. Гэта, для таго, каб гэта адбылося, патрэбная доўгая арганізацыйная і адукацыйная праца. Усё, што я раблю, я лічу часткай гэтай працы. Гэтая праца мусіць весціся незалежна ад таго, хто будзе ў Беларусі прэзідэнтам. Канчатковая мэта – узяць уладу, каб в органы самакіравання узялі уладу. І тым самым прынеслі нам усім свабоду і дабрабыт на трывалай падставе. Каб наша свабода і дабрабыт не залежалі ад таго, хто зараз прэзідэнтам, а залежалі толькі ад нас. Всё, я скончыў. Зараз чытаю чацік.